Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і безумоўна, не можем ўсё ж таки, нягледзячы на там стаўленне, у каго пазітыўнае, у каго негатыўнае, але абысці тэму выбараў у Коордынацыйную раду. І нарэшце у нас з прадстаўленнем сваёй праграмы, сябе, сваіх паплечнікаў, ну і ўвогуле расказам, якія яны вартыя таго, каб за іх прагаласавалі, прадстаўнікі выбарчага спісу нумар 12, больш вядомы як моладзевы наступ. У нас у студыі лідарка спісу Ліза Пракопчык і былая палізняволеная нумар 3 у спісе Алана Гебрымарэм. Прывітанне, дзяўчаты. Прывітанне. Добрый день. Рада дайсці нарэшце. Ну, у прынцыпе, што мяне радуе, Алана, вы у нас апошнім часам даволі часты госць, што ў прынцыпе нават хтосьці з калег іншых СМІ будзе зайздросціць, што Можа. Зміцер да вас заўсёды рада прыйсці. так, пакуль жонка не чуе, уже можна, да. Так, давайте ўсё ж такі паговорым пра ваш выбарчы спіс. І пачнем, можа быць, з таго такого агульнага пытання. Я калі запрашаю прадстаўнікоў выбарчага спісу вот менавіта на такую размову, я пачынаю з таго. Дзяўчаты, навошта вам гэта? Навошта вы увязаліся? Вам што, няма чым займацца? Я ўжо не кажу пра вучобу, я ўжо не кажу пра нейкія там рэйф-вечарынкі. Ну, ёсць іншыя справы, ёсць НДА, ёсць чым заняцца. Навошта, Ліза? Ну, мне падаецца, што тут усё вельмі проста. Мы, канешне, маладыя, можа, нам ёсць што губляць, але, ну, насамрэч, у нас усіх адзіная мэта. Мы ўсе хочам вельмі моцна павярнуцца ў Беларусь, і не толькі зрабіць Беларусь свабодным месцам, дзе ў кожнага будуць нейкія магчымасці. Амаль усе людзі з нашага спісу гэта ўжо людзі, якія, ну, бывалыя і ў актывізме, і ў палітыцы. Таму мы добра ведаем, куды мы ідзем. Мы ўжо год адпрацавалі ў Коордынацыйнай радзе, таксама разумеем, з якімі людзьмі нам прыйдзецца працаваць, калі што. Але, ну, мы бачым Коордынацыйную раду як проста інструментам для данясення нашых пазіцый. Раней гэта было хутчэй данясення пазіцый нашых арганізацый, якіх мы прадстаўлялі ў Коордынацыйнай радзе. Зараз гэта ўжо такая больш палітычная пазіцыя тых людзей, якія далучыліся да нашага спісу. Мы даволі аднагалосна састаўлялі праграму, таму я думаю, што ў нас не будзе ніякіх праблемаў з яе выкананнем. Добра, з Лізай ўсё зразумела, на романтик. Алана, а вот вам, ну навошта? Вы ўжо прайшлі ўсё, і агонь, і трубы. Навошта вам гэта? Я бы не преуменьшала, конечно, недооценивала тое, што прайшлі астатнія ребята. Але мне навошта Коордынацыйная рада, я думаю, што адказ у тым ліку прагучаў у словах Лізы у тым, што як бы мы такой сітуацыі, калі прайшло 4 гады. На жаль, режим все еще існуе, ён все еще працуе ўнутры краіны, все еще рэпрэсуе людзей, з кожным днём колькасці палізняволеных павялічваецца і колькасць магчымасць памяншаецца. Таму як бы наша адказнасць, а нікаго іншага, як бы мы не гаварылі пра міжнародных партнёраў, пра там нейкіх іншых людзей, якія прыйдуць нас выратуюць, Украіна выйграе вайну, да, і нам дапаможаце хтосьці іншы, мы адказны за тое, што адбываецца ў краіне. І як бы нам лепш за ўсіх і больш за ўсіх дадзена магчымасцяў, каб гэта рабіць. Таму што мы за межа, нам больш бяспечна займацца палітыкай, нам больш бяспечна гаварыць за тых людзей, якія там і не могуць сказаць і будуць маўчаць. У нас ёсць інструменты для гэтага, выхады на міжнародныя пляцоўкі, у тым ліку. У нас есть мазгі, маладыя, таленавітыя, энергія, і я думаю, што прышпільна гэта выкарыстоўваць, калі ёсць імпэт, ёсць як бы талент і ёсць жаданне змяняць всё яшчэ, не гледзячы на тое, што прайшло шмат часу. Таму я таксама ацэньваю Коордынацыйную раду як пляцоўку, у тым ліку для дыскусій, у тым ліку для спрэчак, у тым ліку для магчымых распрацовак агульнай стратэгіі дэмакратычных сіл па розных пытанняў. Дзесьці, я упэўнена, яна будзе не агульная, але ў любым выпадку гэта і для шмат каго вучоба, для публічнай палітыцы. Я не говорю пра наш спіс, таму што у нас шмат дасведчаных людзей, але гэта і агулам для людзей, якія туды ідуць, такой палітычны ап, скажем так. Таму... Ну, правда, там шмат людзей у розных спісах, якія, можа быць, па ўзросту яны ўжо там сталыя, але ў палітыцы яны дзеці.
Ну так, таму я не разумею, калі гаворыць нам пра тое, што мы такія як бы нейкія малыя дзеці кудысьці палезлі, як бы у нас досведа больш, чым у астатніх. Я, Евген Караула, балатаваліся ў парламенцкія выбары, Ліза ўдзельнічала, у тым ліку ў нашай кампаніі дапамагала ва ўсіх момантах. У тым ліку у нас Алесь Слабко, які працуе з міжнароднымі партнёрамі пастаянна моладзевым хабе, таксама быў дэлегатам сходу. Таму як бы я не ўпэўненая, што мы больш дзеці, чым некаторыя людзі, і я ўпэўнена, што мы для гэтага органа, для беларусаў, беларусак можам даць вельмі шмат чаго. Ліза, і все ж таки, вот вы як ацэньваеце, маючы досвед працы там ці ўдзелу у дзейнасці каардынацыйнай рады папярэдняга склікання 2.0, як вы ацэньваеце? Таму што шмат хто кажа, што как бы ніжэй плінтуса ўся эта арганізацыя і тое, што она дасягнула і гэтак далей. Як вы ацэньваеце? Ну, я ацэньваю нармальна, як нармальна, такое сярэдняя адзнака, таму што, мне ўвогуле не вельмі падабаюцца гэтыя чаканні людзей у дачыненні да каардынацыйнай рады, таму што каардынацыйная рада, так, гэта палітычны орган, гэта не НДАшка, якая мусіць займацца нейкімі пэўнымі праектамі з вельмі дакладнымі вынікамі. Так, мы распрацавалі насамрэч шмат дакументаў разам агульна, нягледзячы на тое, што ўсе знаходзяцца ў разных краінах, у розных гарадах. Кожны чацвер кожнага тыдня мы збіраліся, каб абмеркаваць усе праблемы. Так, можа, гэта там, не ведаю, не нейкі дакладны план вызвалення Беларусі, але я ўпэўнена, што такога плана сёння проста не можа быць, таму што мы жывем зараз у такім свеце, што так все хутка змяняецца, толькі гэтых пераменных, што мы проста не можам іх улічыць. Мы робім пэўныя крокі. Мы правялі слуханні па вызваленню палітычных зняволеных, там прагучалі розныя пазіцыі. Мы выпрацавалі нейкі агульны дакумент, за які прагаласавала каардынацыйная рада. Слуханні аб'яднанага пераходнага. Слуханні аб'яднанага пераходнага кабінету, так, гэта як бы ёсць на месца так, міністраў. Празрыстасць, справаздачнасць. І гэта і ёсць публічная палітыка, калі не проста ты едзеш на сустрэчу і там справаздачышся, што ты сказаў, там з кім паразмаўляў, гэта вось публічнасць усяго працэсу. Мы тое, што маглі рабіць публічна, рабілі. Я думаю, што наступнае скліканне будзе значна больш публічным, што будзе больш адкрытых паседжанняў, і гэта вельмі добра. Так, мы не можам зрабіць нейкі вось такі наскок і зрабіць усё вельмі якасна, так, каб это ўсіх задавальняла, але рэальна мы працуем і мы спрабуем гэта ўсё зрабіць. Алана, а вы як ацэньваеце працу каардынацыйнай рады мінулага склікання? Частка гэтай... Тут чалавек заангажаваны, вот як чалавек звонку, нейтральны. Частка гэтай працы, як яна прыйшла на маё знаходжанне ў Беларусі, не асабліва ў мяне атрымоўвалася сачыць, і пасля турмы я не думаю, што гэта быў мой прыярытэт у той момант. Потым у эміграцыі, канешне, я сачыла за тым, што адбываецца. Мне было вельмі прыемна бачыць, што адбываюцца працэсы празрыстасці, пра якой гаворыць Ліза, што сталі больш людзей увогуле распавядаць пра сваю працу, публікаваць гэтай справаздачы ў себя на ресурсах. Каардынацыйная рада таксама правяла слуханне, і што людзі збіраліся і ўсё яшчэ абмяркоўвалі пытанні. І нягледзячы на тое, што там абсалютна розныя людзі, з рознымі пазіцыямі, гэта самае важнае, з розных палітычных поглядаў. І яны чамусьці кожны раз, нягледзячы на спрэчкі, незадавальненні, садзіліся і абмяркоўвалі гэта. І гэта, можа, маленькі крок для кагосьці, але гэта важны крок. І мы не аб'яднаемся, як хтосьці хоча, напэўна, ці гаворыць у сваіх праграмах. Вось зараз мы прыйдзем у каардынацыйную раду новага склікання, все такія сядзем, па-сяброўскі абдымемся, я не ведаю, і там распачнем рэгламент, статут і все астатняе, і все будзе вось аднагалосна прынята. Я не думаю, што так будзе, і так не павінна быць, таму што калі мы будуем той самы протапарламент, не зусім заканадаўчы орган, таму што гэта не актуальна зараз, але ўсё роўна орган прадстаўнічы, орган, які можа распрацоўваць рэформы. Важна разумець, што гэта працэс, гэта натуральны працэс. І тое, што людзі сварацца, тое, што людзі спрачаюцца, дыскутуюць, гэта не значыць, што гэты орган не працуе. Я, канешне, б хацела, можа быць,
яшчэ больш гэтай адкрытасці, да, і разумення, як працуюць все людзі у гэтых, ну, з гэтых фракцый, якія былі. Такой магчымасці у меня не было. Моладзевы наступ, асабліва іх працу я заўважала пастаянна, таму што, ну, я, па-першае, за імі сачыла, мне было цікава за імі сачыць, нягледзячы на тое, што, ну, допустим, не будзем браць да ўвагі, што гэта мае знаёмыя, сябры, сяброўкі, калі б яны рабілі штосьці неслушнае і некарыснае, ну, я бы не сачыла за гэтым просто таму, што я паважаю свой час. Ребята сапраўды укладваліся цалкам, і нягледзячы на тое, што іх недаацэньваюць пастаянна, яны робяць все магчымае для того, каб дагрукацца да моладзі, знайсці новыя магчымасці і таксама павялічыць гэтую празрыстасць унутры Координацыйнай рады. Таму агулам я скажу, што сярэдняе магло быць лепш, але я задаволена асобнымі людзьмі і асобнымі фракцыямі, скажем так. А что значится недооценивать? Кто вас недооценивает, Лиза? Слухайте, ну усе подряд. Вось я была на дэбатах з Юрасем Губарэвічам, напрыклад, на радыёрацыі, дзе ён мне просто так і сказаў: не трэба галасаваць за тых, хто робіць нейкія першыя крокі ў палітыцы. Гэта людзі таго не варта, і за іх не варта галасаваць. Гэта адзіны аргумент, той, што мы маладыя. Я так яго і разглядаю. Что вы отказали? Да нічога не адказала. Вы могли сказать, что у вас за там 20 гадоў палітычнай дзейнасці якая гісторыя перамог? Слухайте, ну мы вось спрабуем так не размаўляць з нашымі патэнцыйнымі калегамі просто. Мы хочам усё ж такі неяк паважліва адзін да аднаго ставіцца. Мы разумеем, што нам яшчэ з гэтымі людзьмі працаваць, у іх таксама ёсць вялікі досвед, мы гэта разумеем, мы просто хочам, каб мы ўжо ўсё ж такі, нават калі спрачаясь, нават калі, ну, не разумеючы час адзін аднаго, ну, працавалі разам і хочам быць пачутымі, ну, на роўных. Мы не будзем спускацца да іх узроўня. Мы будзем патрабаваць, каб нас успрымалі таксама на роўных, но не будзем гэта патрабаваць нейкімі, там, не ведаю, зневажаннямі і там тыканнем пальцам, а сваімі дзеяннямі, сваёй працай. Як бы будзем паказваць беларусам, беларускам, якія нас выберуць, я ўпэўнена, што нас выберуць, што мы робім сапраўдную працу і што мы спрабуем супрацоўнічаць з людзьмі, і з якімі людзьмі мы будзем спрабаваць супрацоўнічаць, таксама будзем паказваць. А астатнія, хто не пагадзіцца, будуць спрабаваць нас выкрасць, не ведаю, чым, што мы маладыя, недасведчаныя, там, глупыя, смешныя ці штосьці іншае, ну, гэта ўжо як бы пытанне да людзей і да іх жадання будаваць гэты орган. Тому... Вот, дарэчы, да пытання, што выберуць, з'явілася сёння, я думаю, што вы ўсе ўбачылі такое вынікі апытанкі, і топ-5 потрапіў моладзевы наступ. Хай на 5-м месцы, але калі браць 12 выбарчых спісаў, гэта ўсё ж такі, ну, пэўны вынік і добры вынік. Дзякуючы чаму, Ліза? Я думаю, што... Накруткі. Не, нічога мы не накручвалі. Я думаю, што дзякуючы таму, што мы вось пад гэтым брэндам, напрыклад, там, амаль год працавалі, нас ведаюць пад гэтым брэндам. Я думаю, што шмат людзей, можа, у вельмі вузкіх колах, але ведаюць асабіста мяне. Там было пазначана прозвішча. Вось, я думаю, што мы сапраўды вартыя. Ну і ёсць такая яшчэ гіпотэза, што людзі сапраўды стаміліся ад тых прозвішчаў, якія кожны дзень мелькаюць там у СМІ, у справаздачах нейкіх, што... Зараз пра латушку. Тым, ну... Популізму. Ну, так. Зараз пра латушку. Ну, не толькі латушка. Ну, там сапраўды ўзначальваюць спісы збольшага вельмі дасведчаныя людзі, пра якіх ты кожны дзень чытаеш, кожны дзень бачыш, як мінімум на працягу апошніх 4 год, некаторых 20 год і гэтак далей. Вось, ну так, мы людзі стаміліся, мы хочам, калі не зрабіць нешта, ну, зусім мозгаўзрываючае, але, ну, мы хочам даць гэтыя новыя падыходы, мы хочам даць гэтую новую энергію, і я думаю, што людзі гэтага прагнуць. Таму я думаю, што яшчэ больш за нас людзей прагаласуюць, чым прагаласавала той апытанцы. А чаму не мозгаўзрываючае? Устроіце там мозгабойню, умоўна кажучы, ну, чаму не? Алана, а як фармаваўся спіс? Як фармаваўся спіс? Ну, таму што я, напрыклад, пытаюся ў Шабуцкага. Говорю, слухай, у мяне ёсць падазрэнне, што ты захацеў прайсці ў Координацыйную раду, а трэба спіс, і ты просто набраў, от, хто там адгукнуўся. Галоўнае, каб набраць 10 чалавек, каб першы нумар прайшоў. І он мне кажа, да, так і было. Ліза? Не, у нас зусім не так было. Мы, напэўна, пачалі збіраць людзей у спіс за 2 месяцы, і мы збіралі людзей... Больш. Я памятаю, што да мяне звярталіся. Так, ну, ладно, што можа сказаць нумар першы? Конечно, яна так і скажа. Алана, гавары праўду.
Не, ну да мяне звярнуліся допустим за большую колькасць месяцаў. Я нават не могу сказаць, за гэта было за 34 ўжо ребята як бы прадумвалі на будущее стратэгічна, хто ім па пазіцыях, хто ім як персаналю тым ліку падыходзіць для далейшых выбараў. Я ведаю, што падыход быў в принципе такі, Ліза мяне можа паправіць, што бралі людзей, якія якраз такі дасведчаныя ў тым ліку моладзевай палітыцы, якія маладыя, зразумела, у тым ліку, якія прагнуць дапамагаць моладзі, якія гатовы ўкладацца ў гэта, да, і, канешне, добра, калі у гэтага чалавека быў палітычны досвед, але гэта не абавязкова, просто таму што мы ўсе ніколі не спыняемся вучыцца, і мы просто не разумеем, калі хтосьці гаворыць, што ось як Ліза гаварыла пра спадара Юрася, што тыпу павінны быць дасведчанымі. Да кожны дзень все мы вучимся, змяняемся і трансформуемся. І гэта круто, тому што калі гэтага не будзе, то будзе стагнацыя. Таму прынцып быў, я думаю, такі, што гэта людзі актывісты, актывісткі, дасведчаныя ў розных сфераў і блогеры, блогеркі, заснавальніцы розных ініцыятыў, людзі, які ў публічнай палітыцы у тым ліку удзельнічаюць, проста людзі, які да нас у тым ліку звярталіся праз форму, якая была, і гаварылі, што яны самі прагнуць долучыцца да моладзевага наступу. То бок гэта не толькі быў хантинг такой, типу, вось я цябе ведаю, и тебе ведаю, вас оберут, значит, там вы будете у нас в нашем списе. Нет, это был еще и распаўсюд информации про то, ці вы хотите падтрымаць моладзевы наступ на выборах, тады вось вы можете запомнить форму и прийти до нас, и мы уключим вас у спіс. Я не ведаю, про каго это размова, но пытанне ад Джона Ді. Што робіць у моладзевым наступе скандальная блогерша Сандра? Ага, это про каго? Так, у нас ёсць дзяўчына, якая ў твітары падпісана як Сандра. Вось, ну, яна блогерка, яна пажадала далучыцца, яна запоўніла форму, прайшла сумоўе, расказала нам сваю матывацыю, што яна хоча, калі і не паўплываць можа вельмі моцна, калі яна не пройдзе, то, ну, хоць бы дапамагчы нам прайсці, таму што яна валодае вось медыярэсурсам. Мы з радасцю такія ініцыятывы заўсёды заахвочваем. Яна вельмі праактыўная, яна нам дапамагае з рознымі штукамі у Вільні, у Варшаве. Таму не ведаю наконт яе скандальнасці. У твітары, я наколькі ведаю, не вельмі шмат нескандальных людзей. Ну так. Таму я думаю, што ўсё добра. Калі ты не скандальны, то хто ты ў твітары, да? Да, зато інфаповады, ну, так, як бы, так, разумееце, мы робім кампанію, што вы ад нас хочаце. Ну, тут жа ж, гледзячы, якія скандалы? Калі гэта скандалы, умоўна кажучы, як Пракоп'еў учора заявіў да дэбатах у Балаганова, што вы тут з этой беларускай мовай носіць, няма чаго, дык это адна справа, а другая справа, што-нибудь там, я не ведаю, там, моладзевая там, які-нибудь там. Не ведаю, што там за скандалы. Скажу шчыра, я уже 2 гады не могу чытаць твітер просто праз сваё ментальнае здароўе, мне не хапае нерваў. Але Сандра, яна, наколькі я ведаю, яна нацыяналістычных вельмі поглядаў, яна веганка, яна феміністка, яна вельмі падыходзіць нам па ўсім, яна вельмі актыўная. Ну, суперліберальны чалавек, так. Прасоўвае беларускую мову ва ўсіх сваіх медыярэсурсах. Як мы можам у тым ліку не падтрымаць? Тым больш, калі ёсць жаданне імпэт. Мы, гэта галоўнае, напэўна, момант, які пра моладзевы наступ трэба зразумець, што мы за праактыўнасць, мы за ініцыятыву. Мы хочам гэтай ствараць новыя маралевыя мадэлі, новыя палітычныя твары, а не толькі, ведаеце, тыпу, вось адзін з адным гуляць у гэтую гульню, і вось мы тут у групке, мы там атрымаем, допустим, там, не ведаю, фінансаванне на нейкі проект, мы яго зробім. Нет, мы так не працуем, мы хочам гэтых людзей заахвочваць, і гэта ўжо па сутнасці гэты спіс адзін з пунктаў нашай праграмы пра уключэнне моладзі ў палітычны працэс і стварэння новых у тым ліку твараў у палітыцы і заахвочвання іх далей удзельнічаць у грамадска-палітычных працэсах. Лиза, ну, калі ты уже не можешь твиттер читать, то это, видать, прикмета того, что ты уже как бы вышла с моладзевой такого... Пытанне якраз такі ў тым, што драмы мне ў жыцці хапае, а ў твиттары, ну, не заўсёды драмы ввогуле нейкія датычныя да мяне, яшчэ чытаць драмы іншых мне рэальна няма часу. Але твиттер гэта частка майго дзяцінства, падлецтва, вельмі шмат часу там правяла, але проста вось зараз ужо не магу знаходзіцца там. А так сказала, нібыта, гэта там, дзе-то за даляглядам, дзесяткі гадоў прайшлі з таго часу. Ну так, але гэта, ведаеце, у меня просто есть такое абмежаванне ў самой сабе, што вось там у Беларусі было вось нейкае адно жыццё, тут уже нейкае іншае, і так, таму у мяне ёсць, што гэта было даўно, нават калі гэта было недавно.
я наконт узросту ўсё ж таки мне один знаёмы подлетак юнак сказаў так: я не буду галасаваць за моладзевы наступ. Я говорю, чаму? Ну там же моладзь, все. Ён кажа, что это за моладзь? Барадатыя лысыя мужики, гэта моладзь там. Ну, это ён меў на увазе Лапко. Конечно, жартам пісалася, я разумею, але ў тэлеграм-канале моладзевага наступу там колькі яшчэ да пачатку выбарчай кампаніі я там заўважыў такой подпіс про тое, что ну прапанавалі падсасоннаму далучыцца. Я кажу, выбачайце, падсасонны на 2 гады маладзейшы за мяне. Ну как бы вот далёка не моладзь таксама. Нават ён, здаецца, там с Егоровым аднаго ўзросту. Мне сказали: маладосць лічыцца не па гадах у пашпарце, а па стане душы. Так що ж таки моладзь это что вот у вас? Я згодная с тезісам, я не ведаю, хто гэта сказаў пра стан душы, але я згодная. Ну ладно, ну вы ж разумееце, что это отмазка. Ну давайте... прыйдзе Латушка скажа: я малады ў душы, хочу быць з вами. Давайте. Я говорю зараз про свою трансляцию, да, что я не абмежоўваюсь нейкай конкретной классификации. Типа по одной классификации это будет 30 год, по іншай 35. Сусветная организация аховы здароўя, по-моему, павялічвала до 40 ці 41 карацей. Ну тут можна доўга спрачацца наконт гэтых лічбаў, але тут іншае пытанне. Ці варта разглядаць чалавека, які не будзе займацца моладзевымі пытаннямі, моладзевай палітыкай? Напэўна, не варта. Калі гэта чалавеку не цікава, гэта не яго арыенцір, ён не хоча палепшаць жыццё для гэтай групы насельніцтва, не хоча ў гэта ўкладацца, то напэўна гэта нам чалавек не падыходзіць. Ну калі чалавеку там 30, 32, 35, я не ведаю, ён як бы працуе з гэтай групай, хоча ўкладацца і як бы ёсць імпэт. Чаму не? Таму што як бы нам галоўнае, як я гаварыла ўжо, каб чалавек разумеў, што на ім ёсць адказнасць і ёсць як бы павінна быць праактыўнасць у прасоўванні інтарэсаў моладзі і ў адвакацыі. Таму я не бачу ніякіх спрэчак і праблемаў наконт гэтага. А вось пра Алеся, ну я не ведаю, барадатыя лысыя мужыкі, мне здаецца, што гэта нейкі лукізм і эйджызм. Мы спрабуем гэтага паспягаць, мы можам у жартаўлівай форме штосьці такое, конечно, сказаць, але як бы на публіку, конечно, мы такого не гаворым, і гэта, як все на кухні там пахіхікаць, но па-сур'ёзнаму, мы, конечно, разумеем, што так нельга рабіць. Нельга не... Не, размова ж не про то, што нельга рабіць. Я таксама люблю Алеся і вельмі паважаю, ён выдатны менеджер, арганізатар і моладзевы хаб, гэта яго как бы выдатная справа, как бы вот просто бачанне маладога чалавека. Ну так, но на самой справе-то падлеткі, тут пытанне, напэўна, таксама да людзей, мне таксама цікава даведацца, да, хто іх рэпрэзентуе па іх меркаванню. Таму што калі мы взяли там людзей, там, мы не можем взять людзей 16 гадоў, да, яны, напэўна, больш ім блізкія, але гэта людзі еще не дасягнуўшы ўзрост як бы паўнагадовы. А наконт 18-20, я могу сказаць, ты зараз скажаш, я могу сказаць, што я думаю, палітыка гэта супертаксічны асяродак, і гэта небяспечны асяродак, і нават больш дарослыя людзі успрымаюць яго, так, са скепсісам і з насцярогай і са страхам. І не кожны гатовы пайсці ў гэтую такую, кто называет пекла, кто песочница, кто по-іншаму. Там адбываюцца розныя рэчы, розныя людзі. І да гэтага трэба быць падрыхтаваны. Я не ўпэўнена, што ёсць шмат людзей, у тым ліку. Можа быць, мы просто да іх не дакрукаліся, але я прям шмат ініцыятывы ад людзей там прям 18-20 не побачыла. У нас, дарэчы, ёсць вельмі маладыя людзі. У нас ёсць Улаці Александры, нумар 7 і нумар 8 у нашым спісе. Ім там по 20-21 год. Уладзь вельмі дасведчаны ў розных такіх актыўнасцях салідарнасці. Ён таксама рабіў студэнцкі дзвіж там у Вроцлавы. Александра, ёй 20 год, яна вельмі маладая бізнес-вумен. У яе ёсць свая школа для вывучэння іностранных моваў. Яна вучыцца ў магістратуры. Таму я думаю, што лепшых ролевых мадэляў для нейкіх паспяховых людзей няма. Мы ўсе сидзім у тык-току, калі падлеткі не ў твіттеру. Не ў твіттеру. Мы сидзім у тык-току, ведаем усе жарты. Мы спрабуем рабіць нашу кампанію, наш там, напэўна, тэлеграм-канал, гэта самая весёлая частка гэтага ўсяго, неяк весялей, з нейкімі мемамі, каб усе разумелі ўсё, што адбываецца.
Можа, мы да палітыкі ставімся не так, напэўна, нават і сур'ёзна, як да гэтага ставіцца іншае, але ну, у гэтым наша моц. Мы робім усё, каб зацікавіць людзей далучыцца да прыняцця ўсіх працэсаў. Александр Лапко прыйшоў до нас у чат і сказаў: мне 33 гады, а лысы і барадаты ўжо гадоў 10. Александр, трымайся. Я так само сівая. Александр, ты красавчик. Моладзь как краш? Краш. О, бачите, я так само разбираюся. Масик. Владислава пише: мне 25 і так само не читаю Твиттер, там заўсёды лаянка. Еўрапейка пише: як далучыцца до команды моладзевого наступа, хочу вам дапамагаць. Ну, насамрэч можна напісаць мне просто ў тэлеграме Ліза из МБ. Можна напісаць нам у інстаграме М-наступ. Паўсюль мы так падпісаны М-наступ. Можна напісаць нам на пошту, яна у нас на сайце знаходзіцца, сайт, калі што, mnastup.org. Тэлеграм-бот. Тэлеграм-бот у нас, падаецца, няма. Ён ёсць, але ён амаль запущены. Таму хутка можаце нават у тэлеграм. Карацей, просто знайдзіце нас ва ўсіх сацыяльных сетках. Алана, я думаю, вельмі проста знайсці, калі што, напішыце. В інстаграме вбіваецца Алана. Нам вельмі патрэбныя валантэры, асабліва вось на апошнія дні выбараў. У нас там некалькі івентаў, і нам падаецца, што можна ўсіх, калі што, запрасіць, як мінімум прыйсці з намі патусавацца. Ну і потым, канешне, я не ведаю, наколькі чалавек гаворыць канкрэтна пра выбары. Я думаю, што мы заўсёды рады любым актыўнасцям ад людзей, любой ініцыятывы прапановай. Гэта ўкладаецца у тым ліку нашу праграму пра заангажаванне моладзі. Таму вельмі будзем рады, калі вы напішаце і ўсё ж такі дойдзеце праз любога чалавека ці праз нашай соцсеткі, таму што мы гатовы дзеліцца досведам, проста разам тусавацца, распрацоўваць разам далей нашы праекты і, канешне же, рабіць моладзь больш бачнай і палітыку цікавай для моладзі. Так, пытанне апошняе з чата, ну, на дадзены момант, а потым перайдзем да больш сур'ёзных пытанняў. Як спадары не ставяцца да пазняка? Да пазняка я стаўлюся пазітыўна ў тым сэнсе, што я вельмі паважаю гэтага чалавека, гэта гістарычная асоба, якая шмат чаго зрабіла для нацыянальнай Беларусі, для прасоўвання мовы, культуры, у тым ліку вельмі я шаную яго за курапаты і за ўсё, што ён зрабіў для курапат. Але я магу сказаць, што я не зусім могу пагадзіцца з тым, што ён гаворыць. Я не настолькі кансерватыўных поглядаў, я ўсё ж такі ліберальных поглядаў, і я думаю, што мы з ім не сойдземся, калі мы сядзем за стол, не сойдземся там па пазіцыях па розных пытанняў, але я думаю, што з гэтым чалавекам таксама трэба размаўляць і, канешне же, падтрымліваць, і я думаю, што пазняк не раз як бы сам жа выказваў падзяку моладзі і сам жа падтрымліваў моладзі, і Ян же Рудзік быў у нас раней, ну, у сэнсе, моладзевым наступе раней. І пазняк выказваўся пазітыўна. Таму шануем пазняка, любім. Так. Я поўнасцю згодная, але вось моя асабістая падзяка за Менск, за то, як ён захаваўся, таму што я калі пра гэта даведалася ўпершыню, я падумала, Менск мог быць іншым, ён мог выглядаць не так, вось асабліва гэтая старая частка. Але так, зразумела, што у нас ёсць вельмі моцныя ідэалагічныя разыходжанні, але мы заўсёды гатовыя да дыялогу з любымі палітычнымі сіламі, у тым ліку з Зяноном Пазняком, таму калі ён хоча з намі паразмаўляць, мы вельмі запрашаем. Калі гэта хтосьці з каманды Пазняка, пішыце нам таксама, калі ласка. Молодежь без совка в голове должна порышать. Удачи вам, мой голос за вас. Вельмі прыемнае ўражанне ад дзяўчат, таленавітая беларуская моладзь. Дапамагай вам Божа. Ну, але у чым Божа мусіць вам дапамагаць? Якая у вас праграма, Ліза? Праграма у нас складаецца з 4 пунктаў. Вось Алана ўжо шмат разоў пра палітычную ўключанасць. Гэта такі наш першы самы агульны пункт. Мы вельмі хочам, каб як мага больш людзей, ну, хоць бы не ўдзельнічала, але ну проста ведала пра тое, што адбываецца у беларускай палітыцы. Другі наш такі велічэзны пункт гэта пра беларусаў у Беларусі. Нас вельмі турбуе той стан справаў, які зараз ёсць з электрычкамі, увогуле з транспартам. То бок мы разумеем, што беларусы зараз у пэўным сэнсе проста закрыты ў межах Беларусі, і я там прекрасно памятаю сваю маладосць, скажем так, там 2019 год, так, калі ты можаш просто сесть у Менску за 20 рублёў у электрычку і даехаць да Вільні за пару гадзінаў,
пахадзіць там, пагуляць і яшчэ паехаць назад і паглядзець просто на зусім іншы свет. Таму мы вельмі б хацелі, каб беларусы ўсё ж такі мелі гэты еўрапейскі досвед, хоць бы вось такі вакацыйны, там з'ездзіць, прыехаць назад. Мы разумеем, што гэта залежыць не толькі там ад нашых еўрапейскіх партнёраў, але таксама ад сітуацыі ў Беларусі, але мы разумеем, што зараз людзі ездзяць і хацелось бы, каб у іх было менш бар'ераў для гэтага. Іншы пункт, ён ўжо такі больш дакладна студэнцкі моладзевы. Мы размаўляем пра павелічэнне стыпендыяў розных. Мы хочам, каб беларуская моладзь была адукаваная, каб яе была магчымасць атрымаць тую адукацыю, якую яна хоча. Мы разумеем, што моладзі ў Беларусі зараз там, напэўна, вельмі цяжка паступіць у замежныя універсітэты, але мы хочам дапамагчы. Было б добра, калі людзі вярталіся ў Беларусь, але мы разумеем, што розныя могуць быць падзеі, але вельмі ўсіх заахвочваю пасля сканчэння універсітэтаў, пасля змены на дэмакратычны лад у Беларусі. Мы ўсе мусім быць разам і рабіць Беларусь лепш. Ось дарога удакладняе. Ці слушна я разумею, што моладзевы наступ у каардынацыйнай радзе збіраецца займацца праблемай беларускіх электрычак? Не беларускіх электрычак, міжнародных электрычак. Так все спрощено до одного сказа. Лиза просто и полову только программу сказала нават. Тому што калі агучваць все. Мы будзем займацца не пытаннем электрычак, мы будзем займацца пытаннем мабільнасці людзей. Так, мабільнасць можа быць нейкая дрэнная, так, мы разумеем, што гэта можа быць нейкая ўцечка мазгоў, але мы разумеем таксама, што калі ў Беларусі там зараз нічога не змяняецца, то мы таксама просто кансервуем гэтых людей у гэтай сістэме. Мы не развіваем, мы не дапамагаем гэтым людзям развівацца, мы ім просто кажам, сядзіце там, калі ласка, не рыпайцеся, мы вось прыедзем, все парышаем. Не, мы хочам, каб гэтыя людзі таксама мелі магчымасць далучыцца да зменаў, унесці свой уклад, і гэта будзе вельмі добры уклад. Чым больш у нас адукаваных людзей, чым больш у нас людзей хоць з нейкім досведам у жыцці, акрамя жыцця ў Беларусі, з разуменнем таго, як працуе свет, тым лепш для будучыні Беларусі. Можна, вы ще чулі вот этот вот скандал з Кныровічем, з яго выказваннем наконт того, што мне не шкада тых, хто там стаіць у чэргах там па колькі дзён, каб пераехаць мяжу. Калі-то у панядзелак у мяне в эфіры быў прадстаўнік Белпола Владимир Жыгар, які расказваў пра іх новае расследаванне, пра тое, як на вайну на акупацыйныя расійскія войскі працуюць беларускія прадпрыемствы. І сярод іншага ён сказаў так: шмат вось дырэктароў прадпрыемстваў, якія вырабляюць запчасткі для расійскай ваеннай тэхнікі, тых же самых вот этих оптыка-валаконных розных прыцэлаў, часта ездзяць у Беларусь, у Еўропу. І кажа, калі стаіць пытанне, што каб не праехаў, вот возьмем умоўна 100 чалавек, і вот з гэтых 100 чалавек там ёсць адзін прадстаўнік, вот можа быць нейкіх такіх структураў, і кажа, я за тое, каб дзеля того, каб не праехаў гэты адзін, каб і ўсе астатнія 99 не праехалі. І гэты тэзіс, ён у прынцыпе таксама мае сваіх прыхільнікаў. Як вы собираетеся вось пераадолеваць гэтую аргументацыю? Ну, в прынцыпе, у чалавека канкрэтная аргументацыя. Вот дырэктар Пелінга, які вырабляе прыцэлы для расійскай тэхнікі, ездзіць, каб паставіць на яму прыпоны, фактычна жалезную фіранку на мяжы, каб не праехаў ніхто, і ён у тым ліку. Мне насамрэч вельмі складана пра гэта разважаць, таму што у мяне ёсць такі асабісты сентымент. Разумееце, я вось так, як з'ехала ў 2020 годзе, я там ні разу не пабачыла сваіх бацькоў, я ні разу не пабачыла сваю сястру, просто таму што яны не могуць атрымаць візы. Вельмі цяжка, вельмі дорага, у мяне няма ніякай магчымасці ім з гэтым дапамагчы. Калі мы хочам, каб нейкі чалавек з нейкага заводу не прыязджаў, давайте унесем яго ў санкцыйныя спісы. Давайте внесем. Я хачу пабачыць сваю сям'ю. Гэта робіцца значна прасцей, гэта больш карысна для Беларусі, чым проста замыкаць усіх у Беларусі, казаць,
цяпер вы можете ездзіць альбо ў Расею, альбо ў Кітай, калі грошаў паболей. Атрымаецца людзі з вельмі цікавым досведам, з вельмі цікавым светапоглядам, і я вам гарантую, што праз 20 гадоў мы атрымаем тое самае, нават калі нешта зменіцца ў Беларусі, што ў нас ёсць зараз. Давайце ўсё ж такі думаць неяк больш стратэгічна, больш, чым на 1 крок, ну хоць бы на 3. Давайте ўнясем гэтага чалавека ў санкцыйны спісы. Павел Латушка вельмі добра гэтым займаўся. Чаму гэты чалавек па сёння не ў санкцыйных спісах? Гэта правда. Але калі вы кажаце там пра там скажем уцечку мазгоў і пра жаданне, каб людзі вярталіся, моладзь, якая з'езжа, і я выдатна іх разумею, якая выдатна ведае, што з сябе ўяўляе вышэйшая адукацыя ў Беларусі сёння з гэтымі военно-патрыятычнымі атрадамі Карпянкова і ўсё астатняе, хочуць з'ехаць нармальную адукацыю атрымліваць у Еўропу. Але ў сённяшніх умовах амаль на 100%, што яны не вярнуцца. Ну, не 100%. Ну, 98 добра. Ну, з майго... з тых, хто, напрыклад, з'ехаў вось пасля справы студэнтаў, так, то бок з тых студэнцкіх актывістах, якія займаліся студэнцкімі стажкамі, сапраўды шмат людзей зараз кажуць, ну, калі гэта ўсё праз 10 год там адбываецца, будзе ўжо вельмі цяжка проста пераехаць. У меня ўжо будзе нейкая сям'я, хутчэй за ўсё, тут у мяне будзе праца, але, ну, ніхто з іх не забывае пра справу Беларусі, так? Яны, можа, і не прыедуць назад усе, ці назаўсёды, але гэтыя людзі, якія змогуць данаціць нам на Беларусь. Яны будуць, не ведаю, перасылаць грошы сваім сваякам у Беларусь, калі гэта будзе магчыма. Змогуць ездзіць, як мінімум. Змогуць ездзіць у Беларусь. Гэтыя людзі, якія будуць, ну, не ведаю, можа, яны будуць ствараць нейкія рэформы. Гэта ўсё лепей, чым мы проста закансервуем гэтых людзей у Беларусі побач з Расеяй і яшчэ побач з вайной. Ну, вот Віктор К. піша, жалезная фіранка, гэта менавіта і значыць скарміць Беларусь Пуціну. Алана казала, што дзеля вызвалення палітвязняў варта прызнаваць легітымнасць Лукашэнкі. Ці актуальна гэта зараз і як можа суадносіцца гэта з КР? Я не могу сказать, что я зараз перелічена моя цитата и приведена конкретно. Я не говорила, что треба признавать легитимность Лукашенки для того, как вызволять политвязняў. Мой месседж был такі, что политвязні внутри знаходзяцца ў жудасных умовах, і нават нягледзячы на той ціск, які адбываецца, яны знаходзяць сябе сілы на камунікацыю з тымі людзьмі, якія іх катуюць. І я прыводзіла прыклад канкрэтны, да, пра тое, што людзі збіралі подпісы за паседжанне за круглым сталом з Воскресенскім, прямо ўнутры калоніі. Адміністрацыя пра гэта ведала, адміністрацыя гэта дазволіла і спрыяла таму, каб гэты типа стол адбыўся ўвогуле, і павесткай стола павінна было быць вызвалення па гуманітарнаму спісу людзей, які таксама быў прадастаўлены, ну, з той інфармацыі, якая была ў нас унутры. Канешне, як бы у нас гэтага не было. І я гаварыла пра тое, што наколькі мы можам адмаўляцца ад розных варыянтаў вызвалення, калі нават людзі ўнутры калоніі робяць все магчымае, наступаюць себе на горла і гавораць з катамі, якіх кожны дзень яны бачаць. Я не прапаную гэта як адзіны варыянт. Тым ліку легітымнасць Лукашэнкі, яна дагэтуль існуе. Ён валодае сілавымі структурамі, ён валодае бюрократычным апаратам, ён трымае всю тэрыторыю краіны і здае яе Расіі ўжо шмат год і працягвае гэта рабіць. У нас нават ядзерная зброя знаходзіцца. За 4 гады мы мала куды прасунуліся, і нам трэба разумець, што нам трэба змяняць стратэгію, а не проста стаяць на сваім і гаварыць, што мы не готовы перакрочваць чырвоныя лініі, таму што гэта здача легітымнасці. Гэта не здача пазіцыі і не здача легітымнасці. Гэта пра тое, што мы павінны быць лабільнымі і гнуткімі для таго, каб думаць не о сябе, не о сваіх пачуццях, не о сваіх, я не ведаю, прынцыпах, што яны нерухомыя, а пра людзей, які там знаходзяцца. Ну, для мяне жыццё важней гэтых людзей, чым тое, што я магу сказаць што заўгодна, ці я магу пайсці на стол перамоваў з нейкімі людзьмі. Калі б гэта залежала ад мяне, я б зрабіла, але я прапаную быць нам толькі пасярэднікамі, а не прямымі ўдзельнікамі гэтых перамоў, калі тут канкрэтна спасылка ў гэтым тэзісе на перамовы і перамоўны працэс. Ну, ось, дорога, нешта ты разактыўнічаўся сёння, я разумею, што вот моладзевы наступ табе падабаецца, але а што Воскресенскі нешта вырашае? Ну, я так разумею, што можа ён і не шмат вырашае, але ўсё ж такі, дзякуючы яму ў тым ліку, хоць не шмат, но такое нейкая колькасць людзей але выйшла на волю, па-першае, а па-другое, а каго? Так, там не было варыянту, разумееце, тады прыходзілі лісты ад якой, тады быў той час, калі яшчэ
памілаванні і ўсе гэтыя прызнанні іх выбівалі, але выбівалі не да ўсіх і некаторым прапаноўвалі, да, і дасылалі лісты, прыходзілі міла размаўлялі і гэтак далей. І людзі нават калі гэта быў 21 і 22 пачатак, людзі ўсё роўна ўжо былі максімальна стомлены і гатовы былі размаўляць, асабліва людзі, якія знаходзіліся ў крытычным стане, у якіх былі шматдзетныя сем'і і ёсць шматдзетныя сем'і і іншыя моманты. Таму Воскресенскі гэта такой нейтральны чалавек, які мог бы даць пляцоўку для прыцягнення іншых людзей. Тады еще абмяркоўвалася, што людзі з Савета Рэспублікі таксама прыедуць на гэтую сустрэчу. Сустрэчы не было па выніку, і хтосьці пагаджаўся зверху нават вышэй за Савет Рэспублікі, думаю, адміністрацыя прэзідэнта гэта арганізаваць, але потым у нейкі момант хоп, і як бы прыйшла адмова, і нам сказалі, што гэтай сустрэчы не будзе. У меня няма дакладнай інфармацыі, чаму так адбылося, но яно так адбылося, але людзі гатовы былі нават на гэта. Я так разумею, Ліза, што вы будете у координацыйнай радзе, ну я думаю, што ўсё ж таки пройдзеце топ-5 той часткай дэлегатаў рады, якая будзе выступаць, там скажем, і прасоўваць повестку на сустрэчах з заходнімі партнёрамі пра неабходнасць перамоваў дзеля вызвалення палітвязняў. Так, мы вельмі спадзяемся, што заходнія партнёры ўсё ж такі прыслухаюцца да нас і дапамогуць нам гэта зрабіць, таму што мы разумеем, што з намі ніхто размаўляць хутчэй за ўсё не будзе. Мы можам проста стварыць умовы для гэтага, дапамагчы, можа, знайсці нейкіх пэўных людзей. Але так, мы будзем гэта прасоўваць. Вы разумееце, што вы фактычна зараз ужо адзначылі, што уступіце у канфрантацыю з тым же самым Латушкам, напрыклад. Ну, я думаю, што Латушка даўно ведае, што мы з ім у канфрантацыі, все нормально. Глядзіце відэа, мне таксама не падабаецца. Так. На канале. Было рознае. Мы разумеем, што яшчэ Пал Палыч мае такую, не ведаю, звычку размаўляць вельмі безальтэрнатыўна і вось зазначаць, што ён ведае лепш за астатніх, але яшчэ раз, мы гатовыя размаўляць з кім заўгодна, і мы будзем 2 гады працаваць на тое, каб размаўляць з кім заўгодна і выконваць нашу праграму. Ну, у тым ліку ён же сам падтрымаў тую ідэю, што можна было б распачаць працэс тады наконт канкрэтных зняццё канкрэтных санкцый, нейкага мінімума дзеля дазвола, і магчымы дазвол да людзей да алімпійскіх гульняў з зняццём санкцый без, там былі розныя варыянты на вызваленне некаторых людзей. То бок, канешне, адразу ён гэтую ідэю не падтрымліваў, праз паўгады як бы пачаў падтрымліваць, але гэта пра тое, што нават Пал Палович як бы можа змяняць свае погляды і бачыць, што гэта можа быць і адзіны выбар у той сітуацыі. Таму я б не адмаўляла тое, што ён прям у канфрантацыі з намі. Я думаю, што ён еще можа заняць па гэтаму пытанню у абсалютна розных сітуацый, розныя пазіцыі. Таму, можа быць, мы нават дзесьці і пасупрацоўнічаем наконт гэтага пытання. Ну і нам прыйдзецца супрацоўнічаць, таму што хутчэй за ўсё яго будзе большасць, таму так, прыйдзецца супрацоўнічаць. Ліза, але ўсё ж таки, вот рэальна, калі глядзець на рэчы, координацыйная рада, і тут без розніцы. Вы гэта якая вот типа моладзь, і там ці Латушка з Губарэвічам, якія типа ўжо не моладзь, а там дасведчаныя сталы. Але ввогуле беларусы, прадстаўнікі там надзеленыя нейкімі мандатамі, нейкім даверам, і вось прыходзяць і кажуць: у нас тут прапановы для вас, каб вы там пачалі перамовы з рэжымам для вызвалення палітвязняў. Мы тут как бы хочам, каб вы павялічылі колькасць візаў, якія выдаюцца, каб вы ўрэшце рэшт электрычкі вярнулі. І што, і координацыйная рада гэта нейкі такі статусны орган, які мае значэнне для вырашэння такіх пытанняў на нацыянальным альбо на еўрапейскім узроўні? Ну, канешне, мы, калі што, прызнаныя еўрапейскім звязак як прадстаўнікі беларускага народа, ЗША прыкладна такая ж дэкларацыя, з намі размаўляць. Там яны прызнаваць могуць, што хочаш, выказваць азабочанасць, там що это такое. Ну, канешне, але гэта так, зразумела, што дыпламатыя гэта вельмі вялікая праца, гэта доўгая праца. Гэта праца, калі ты там месяцамі, магчыма, не знаходзішся дома, не можаш рабіць астатнюю працу. Але гэта праца, якая рабілася, якая робіцца, і, урэшце рэшт, координацыйная рада, рашэнне координацыйнай рады ўсё ж такі мусіць імплементавацца не толькі да саміх чальцоў координацыйнай рады, да АПК, да офіса Святланы Ціхановскай. Так, у нас яшчэ ўсё яшчэ не падпісана гэтая
пагаднення аб супрацоўніцтве, але спадзяемся, што ну вось наступная кадэнцыя ўжо давядзе гэтую справу да канца, і мы ўсе будзем працаваць ну як каманда, так, калі у каардынацыйнай рады ёсць такое рашэнне, то не толькі каардынацыйная рада ездзіць і пра гэта кажа і Кавалеўскі, і Светлана Ціханаўская, і Дабравольскі, усе мусяць пра гэта казаць. Да. Я хотела дадаць просто, што можна паглядзець на гэта з іншага боку. Зараз як бы новыя выбары і у тым ліку ад нас залежыць, якая вага будзе ў гэтага органа. Таму што калі за гэты орган прагаласуе там не ведаю 100 чалавек, ну умоўна, я так не лічу, але канешне у вачах беларусак, якія даведаюцца рэзультаты, нават калі яны не галасавалі. І ў вачах міжнароднай супольнасці, ну, як бы гэта нічога. Але калі за гэты орган прагаласуюць людзі, і іх будзе шмат, гэта ў любым выпадку вага, і для міжнародных партнёраў гэта будзе паказчык, яны не там себе прызначылі, яны тут сапраўды прадстаўляюць жывых людзей, гэта іх меркаванне, але все еще важна, каб гэта меркаванне ну, было такое больш все ж таки спрабаваць его аб'яднаць, а не распавядаць міжнародным партнёрам вельмі шмат розных стратэгій. Таму гэта выклік для нас. Добра, з гэтым пытаннем зразумела, і тут уже зразумела, з кім вы будете пікіравацца по гэтым пытанні. Але я так думаю, што ўсё ж таки будуць у каардынацыйнай радзе і тыя людзі, якія стаяць на пазіцыі сілавога сцэнару вызвалення Беларусі. Те ж самыя там прадстаўнікі добраахвотніцкіх розных структур, арганізацый, там ці яшчэ што-небудзь. Ваша пазіцыя по гэтым пытанні? Ну, у нас ёсць даволі канкрэтная пазіцыя, мы бы не хацелі, каб такое адбылося. Мы разумеем, што грамадзянская вайна альбо нейкія сутыкненні на вуліцах з ужываннем зброі гэта не тое, што добра адгукнецца на будучыні Беларусі. Але мы разумеем, што такое магчыма. Мы б хацелі зрабіць усё, каб гэтага не адбылося, каб улада была перададзена мірным шляхам. Але калі такое ўсё ж таки будзе адбывацца, ну я за сабе зараз асабіста кажу, што я бы хацела там знаходзіцца побач з усіма тымі, хто змагаецца за Беларусь. Але не хацела бы зусім, каб гэта сапраўды адбывалася. Таму што, гледзячы на жахі вайны, на тых людзей, якія тут вяртаюцца, я разумею, што ну, мы просто губляем людзей, нават калі гэта не пра смерць, гэта просто пра стан нейкі псіхічны людзей, і з гэтым таксама прыйдзецца шмат працаваць. Дарэчы, вось пытанне, і мне яго задавалі яшчэ раней. Людзі пісалі пра тое, што адзін чалавек пісаў, што вот я маю досвед працы кіраўніком, маю 2 вышэйшыя адукацыі, і я не разумею, у прынцыпе, што азначае каардынацыйная рада прадстаўнічы орган. І вот пытанне тое ж самае. Можна падрабязней, калі і кім каардынацыйная рада была прызначаная прадстаўнічым органам беларускага народа? Ну, гэта сапраўды добрае пытанне. Вось Алана добра ведае гісторыю фарміравання першага складу каардынацыйнай рады. Я тут за другі склад адказваю. Але, ну так, Светлана Ціханаўская стварыла гэты орган, прызначыла так фактычна, як орган, які мусіў займацца перадачай улады пры такой магчымасці. Потым гэта было ўжо прадстаўніцтва хутчэй грамадзянскіх арганізацый Беларусі, якія працуюць з беларусамі, з беларускамі. Зараз так, гэта будзе, ну мы можам так агульна казаць, што гэта прадстаўніцтва беларусаў, але зразумела, што гэта прадстаўніцтва хутчэй людзей, якія знаходзяцца ў дыяспары, людзей, якія актыўна сочаць за павесткай, вельмі цяжка дагрухацца да ўсіх. Але ну будзем спрабаваць. Так, па сутнасці гэта адзінае прадстаўніцтва, такое масавае, вялікае, якое мы маем. Зараз высоўваецца на выбары там каля 250 чалавек, падаецца. Ну гэта ўжо вельмі шмат, вельмі вялікі конкурс, амаль 3 чалавекі на месцы. Таму так, я думаю, што пройдуць толькі лепшыя, і прадстаўляць беларусаў і іх інтарэсы будуць таксама толькі лепшыя людзі. Ну, троху неправільна лічыць 3 чалавекі на месцы з улікам таго, што спісамі ўсё ж такі так, ну, не надо, так, не надо так. Вот так адмахиваться. Будзем за дакладнасць. Ўсё ж такі. Алана, вы за тое, каб палітызаваць, умоўна кажучы, моладзь. А моладзі гэта трэба? І ці магчыма у Беларусі яе сёння палітызаваць? Мне здаецца, мы ўжо з вами гэта абмяркоўвалі на іншым эфіры, і гэта вельмі такое важнае пытанне, просто таму што як бы выхады на моладзь ёсць, але, канешне, не на ўсю.
моладзь, да, моладзь гэта 18% ад усяго беларускага насельніцтва. Гэта па старых дадзеных 23 года не зусім з улікам эміграцыі, ну, якая як бы амаль 500 тысяч людзей па тых звестак, якія я, допустим, бачу. Канешне, гэта суперскладана зараз выходзіць на іх і прапаноўваць ім бяспечныя варыянты ўдзелу. Але все ж таки выхады ёсць. Выхады дагэтуль ёсць і праз розных студэнцкіх актывістаў, які дагэтуль знаходзяцца ў універсітэтах і размаўляюць з людзьмі. Выхады таксама ёсць і праз альтэрнатыўныя розныя актыўнасці, не звязаныя з палітыкай. Гэта можа быць і аднаўленне архітэктурнай спадчыны, гэта можа быць і народныя спевы, гэта можа быць і гурты па дэбатах, гэта можа быць то, што заўгодна, але гэта ў тым ліку падтрымка гэтага сацыяльнага капітала, патэнцыяла для таго, каб гэтыя людзі ў тым ліку потым рабілі крок далей, да? То бок яны спачатку навучаюцца навыкам, атрымліваюць новыя веды, яны камунікуюць адзін з адным, што вельмі важна, абменьваюцца інфармацыяй, ідэямі, і праз гэта ў тым ліку мы гэтую моладзь не губляем, каб яна там шла кудысьці бок рассеяць, і яна, я ведаю, шла просто ў сябе і не выходзіла адсюль. Канечне, мы хочам даць людзям магчымасці бяспечныя. Для гэтага мы ў тым ліку збіраемся стыпендыі рабіць для здачы моўных курсаў, шукаць стыпендіі на розныя праграмы ўнутры Беларусі. Но калі гэтыя праграмы будуць рэалізаваны моладзевым наступам, конечно, мы не можам сказаць, што моладзевы наступ зрабіў вось гэта ў Беларусі, тому што як толькі мы напішам, што гэта асацыявана з моладзевым наступам, адразу гэтыя людзі будуць у небяспецы. Таму мы будзем спрабаваць рабіць рознымі захадамі гэта. Я не магу таксама тут все агучваць, што мы абмяркоўваем просто для таго, каб не спойлерыць сілавым структурам, так сказаць, все фішкі, але выхады ёсць, іх не так шмат, як хацелось бы, але ідэя ў нас ёсць, як гэта можна зрабіць, якіх людзей для гэтага падключыць і як знайсці на гэта фінансаванне. Таму будзем далей працаваць, і гэта важна, вельмі ўключаць моладзь. Я не магу сказаць, наколькі яна зараз гэтага хоча. У мяне няма адказу. Але мы будзем рабіць все магчымае для того, каб тыя людзі, якія хацелі бы, якія, можа быць, баяцца, якія не ведаюць як, якім, не ведаю, не хапае часу, яшчэ чагосьці. Мы будзем даваць ім розныя варыянты гэтага ўключэння, каб яны маглі гэты крок зрабіць, калі яны гэтага хочуць. Прымусіць мы, конечно, нікога не можем. Так, Павел Белорус пишет: як могут быть какие-то выборы, если белорусы внутри страны не могут голосовать? Павел, ну, белорусы внутри краины могут голосовать. Платформа есть, VPN есть, все пытание у рызыках. І кожны бярэ на сябе ці не бярэ рызыкі, а галасаваць усе могуць, і ў кожнага свае рызыкі. Супраць усіх кандыдатаў у дэлегаты координацыйнай рады заведены крымінальныя справы по 4 на кожнага з 247 чалавек. Там пагроза затрымання за тое, што будзе галасаванне. Так што рызыкі ва ўсіх рознага ўзроўню, але галасаваць магчымасць ёсць ва ўсіх. Было б жаданне і ну как бы бачанне, вартае но таго гэтыя рызыкі ці не варта. Можна я дадам, калі ласка, таксама клапаціцеся пра сваю бяспеку, чытайце інструкцыі, якія таксама выкладаюць розныя спісы і координацыйная рада, тому што мы, конечно, хацелі бы, каб беларусы прагаласавалі. Мы разумеем, што гэта ваша адказнасць, рабіць гэтага ці не рабіць, але пераглядзіце ўсё і не забудзьце, што як бы аплікацыя ўвогуле усталявана у вас на прыладзе, калі гэта будзе, і выдаліць ёй і пачысціце все дадзеныя. І будзе не толькі аплікацыя, ёсць ужо старонка веб, каб можна нічога не было патрэбна скачваць, просто заходзіш, верыфікуешся, галасуеш, і гэта нашмат больш бяспечна. Ну і на завяршэнне трэба ўжо ўсё ж таки трошку завяршаць. Ліза, що ж такі тыя мэты, якія вы перад сабой ставіце, ну у межах тых ініцыятыў, дзе вы і так задзейнічаны? У вас другім нумарам Ворыхава, так. Прадстаўніца Святланы Ціхановскай по моладзевай палітыцы, студэнцтву і гэтак далей. Ну то есть вот узровень. У вас таксама выхады ўзровень, у Аланы таксама ёсць магчымасці. Вы лічыце, што вот толькі координацыйная рада дае вам магчымасць рэалізаваць гэтыя ваши задумы і планы? Ну, координацыйная рада дае нам больш магчымасцяў просто гэта ўсё рэалізаваць, так, і мы можам ужо працаваць тут як каманда, мы можам працаваць не толькі сваёй камандай, але неяк аб'ядноўваючыся, калабаруючыся з іншымі спісамі. Так, мы можа і маглі б нешта рабіць паасобку, але
зразумела, што там у тых арганізацыях, дзе я зараз актыўнічаю, гэта не тое, каб нейкі канкрэтны фокус. У Аланы, я ўпэўнена, ёсць яшчэ нейкія іншыя справы ў жыцці. Тут мы бярэм на сябе адказнасць гэта ўсё зрабіць. Мы бярэм на сябе гэтае паўнамоцтва, калі мы іх атрымаем, і будзем рабіць усё, каб тая праграма, якую мы напісалі, адбылася. Так, яна не вельмі можа быць палітычная. Яна не мае пад сабой нейкіх крокаў да вызвалення Беларусі вось сёння, зараз і гэтак далей. Але мы паспрабавалі зрабіць і напісаць тое, што чым мы сапраўды можам займацца, чым мы сапраўды будзем займацца, і тое, у чым мы сапраўды бачым сэнс увогуле для беларусаў, беларусак і Беларусі ў агульнасці. Зараз і ў будучыні. Так. Я хотела трошечки просто дополнить, я цалкам згодная з Лізай, апошняе, што хотела сказаць, Координаційна рада гэта все ж таки палітычны орган, да? Мы можем говорить зараз про парламент, горизонтальная пляцоўка по аб'яднанню розных людзей, прадстаўнічы орган, то бок кожны знойдзе себе как бы сваю как бы азначэнне, але гэта палітычны орган і у яго ёсць вага, абсолютно таксама тут можна спрачацца шмат, але ёсць выхад на міжнародных партнёраў, і большасць нашага спіса все ж таки працуе не ў палітычных арганізацыях, а працуе ў некамерцыйных арганізацыях і ці там паўнекамерцыйных, да, арганізацыях. І гэта таксама наша магчымасць палітычна заявіць пра жаданні розных людзей, але якія таксама шмат працуюць по гэтаму накірунку разам і праз гэты орган. Дякую. Ну вот было шмат пытанняў наконт мовы, у тым сэнсе, што адна з галоўных задач мова сярод моладзі, як это дасягнуць, ці падтрымліваеце вы тэзіс Прокоп'ева, мова не зброя сацыяльная, маўляў, сацыяльныя пытанкі кажа, што людзям у Беларусі мова не патрэбная і гэтак далей. Коротка ваше меркаванне па гэтым моўным пытанні. Я думаю, што, канешне ж, беларуская мова патрэбная, і мне заўсёды вельмі крыўдна думаць пра тое, што адбывалася з беларускай мовай там на працягу стагоддзяў. Але, ну, зразумела, можа, людзі не хочуць размаўляць па-беларуску. Ну, добра, давайце ім пакажам, якая класная беларуская культура, давайце пакажам ім нашых крутых беларускамоўных артыстак, музыкаў. Я думаю, што людзі, калі нават не думаюць пра гэта паўсядзённа, што ім не патрэбна беларуская мова, ну таму што яны жывуць у Мордар, таму што ім трэба выжываць. Ім трэба выжываць. Яны не думаюць увогуле на такім каштоўнасным узроўні. Яны там знаходзяцца на тым узроўні, калі ім трэба проста купіць нешта паесці і недзе пажыць. Так, беларуская мова патрэбная. У нас нават Іван Краўцоў пачаў размаўляць па-беларуску, што лічым сваёй асабістай перамогай. Ну, хоць час ад часу. Вось. Так, давайце разам рабіць беларускую мову больш пашыранай. У нас, дарэчы, ёсць пункт у праграме пра развіццё Беларусян стадіс, мы гэта называем, тому што гэта такая не той, каб беларусістыка, гэта ўвогуле вывучэнне ўсяго, што звязана з Беларуссю, тому што зараз шмат беларускіх студэнтаў вывучаюць Беларусь, яны пішуць дыпломы, магістарскі, нават PhD ўжо нехта піша. Давайце проста разам вывучаць Беларусь і разумець, што там адбываецца, каб зрабіць яе лепш. Слухайте, добра, що нагадали. Тут вот про скандальную блогершу Сандру, а мне больш скандальны Краўцоў у вашым спісе цікавы. Шэры кардынал Координаційнай рады 2.0. З яго скандальным выказваннем наконт таго, што развалу России трэба не чакаць, а баяцца. У мяне ёсць вельмі добра падрыхтаваны адказ. Вы ведалі, што гэта Лукашук не выйдзе это пытанне. Я скажу шчыра, Іван Краўцоў далучыўся праз нашу форму, дарэчы, ён запоўніў форму, сказаў, што хоча далучыцца. Так, сказаў, што хоча далучыцца. Пры гэтым мы яго паставілі на 9-е месца, таму што мы там, я калі глядзела, я ў пэўны момант ужо займалася канчатковым фармаваннем спісу. Я паглядзела, што у нас ёсць вельмі актыўныя маладыя людзі, вельмі маладыя людзі, той же Улаці Александра. Ну, мы не можам не даць ім магчымасці не далучыцца, калі яны так хочуць. Мы вырашылі паставіць іх трошкі вышэй, чым, напрыклад, Івана. Іван зараз нумер 9. Я спадзяюся, што он все ж таки пройдзе, таму што мы хочам, каб у нас была фракцыя. Іван сапраўды, я разумею ягоную ўсю гэтую крытычнасць, але калі пачытаць той артыкул, які вы зараз узгадалі,
Ну там так я згодная, што ў пэўным сэнсе распад Расіі гэта будзе там эканамічныя беды ў Беларусі як мінімум, можа тэрарыстычныя беды ў Беларусі. Так ён можа не вельмі добра гэта сфармуляваў, але вось мы будзем все разам вучыцца лепш камунікаваць свае пазіцыі. Ну і тым больш я думаю, што у кожнага могуць быць асабістыя пазіцыі, з якімі весь спіс не можа пагадзіцца там 100%. То бок мы таксама спрачаемся, мы таксама абмяркоўваем, мы спрабуем выпрацаваць аднолькавыя пазіцыі. Но я не могу сказаць, што я і Іван Карасоў, ці я там і Ліза, мы там цалкам на 100% вось такія прям зліліся ў адно цэлае, і мы адзін аднаго разумеем. Але мы спрабуем, мы намагаемся. Для гэтага мы і хацім даць такой прыклад іншым фракцыям, будучым, іншым прадстаўнічкам, што вось, як бы можна дамаўляцца, можна распаўсюджваць веды, можна дапамагаць зразумець нейкую канцэптуальную не ведаю, канцэптуальныя рэчы, ну таму працуем далей. Ну што ж, Краўцоў паабяцаў, што на наступным тыдні, праўда, не захацеў прыходзіць на гэтым, што, маўляў, каб не сапсаваць рэйтынг моладзевага наступа перад выбарамі. Дзякуй, Іван. Але на наступным тыдні прыйдзе, больш падрабязна пагаворым пра яго страхі. Ну, заадно праверым, як ён на беларускай мове ўсё-такі. А то, што ты апошні раз быў... Ну, ён спрабаваў. Ага. Ну, толькі падтрымліваю. Давайте падтрымліваць. Так. Конечно, толькі падтрымліваю. Лепш з памылкамі, ну, але... Тым не менш, дзякуй. І, шаноўнае гаспадарства, галасаваць можна, калі у вас ёсць імпэт, жаданне і разуменне таго, што трэба не проста сядзець на канапе і крытыкаваць, а далучацца і нейкім чынам ўсё ж такі спрычыняцца да падзеяў, якія адбываюцца. Дзякуй вялікі. Ліза Прокопчык, Алана Гебры-Марыам, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся, ну, прынамсі, на телеграм-канал Моладзевага наступа і на YouTube-канал Еўрарадыё. До сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякуй. Жыве вечна. Жыве вечна.